Жнівень гэтага года для ўсіх католікаў віцебскай дыяцэзіі стаў асабліва значным у духовным жыцці. У Браславе прайшлі ўрачыстыя святкаванні з нагоды гадавіны каранацыі абраза Маці Божай Валадаркі Азёраў. 22 жніўня іерархіі з Беларусі, іншых краін, а таксама шматлікія вернікі сабраліся ў санктуарыі, каб адзначыць юбілейную дату. На гэты дзень прыпала таксама заканчэнне святкавання 10-годдзя ўтварэння віцебскай дыяцэзіі. Его мать вас приглашает и хочет вам благословить. Мы вас так любим. Вы такие с радостной улыбкой. Ваши лица такие чудовные. Просто хочется на вас смотреть. Мало времени бы я хотел бы всех обнять, поцеловать и сказать, люблю вас крепко. Вы классные люди очень. Спасибо вам. Святая имша в 11 годин стала кульминационной подеей свята. Узначали в литургию митрополит Львовский, арцибіскуп Мячеслав Макшицкий. Канцелебравалі святую імшу біскуп віцебскай дыяцэзіі Уладзіслав Блін, першы сакратар апостальскай нунцыятуры ксёндз прэлат Крыспін Дубель, дапаможны біскуп Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі Антоні Дзем'янка, апостальскі візітатар для грэка-католікаў Беларусі архімандрыт Сергій Гаек, дапаможны біскуп Гнезнінскай дыяцэзіі Войціх Поляк, дапаможны біскуп Адзесска-Сімферопальскай дыяцэзіі Пётр Мальчук, ардынары дыяцэзіі Святого Юзефа ў Іркутску біскуп Кірыл Клімовіч, таксама біскуп Антоні Коша з Малдовы і шматлікія святары з розных куткоў Беларусі і з-за мяжы. Я первый раз здесь, не первый раз в Беларусь. Нашел здесь то, что не ожидал. Нашел столько людей, верующих, столько молодежь, семей. Это для меня тоже вдохновляет. Как пастор в Молдавии хочу пожелать здесь верующим из Витебской епархии Божьей благодать, чтобы всегда они нашли то, что ищут. Прежде всего, чтобы они были полные любви Господа. Гамілію промовил дапаможный біскуп Одесско-Симферопольской диацезии Петр Мальчук. Проповедуючи Слово Божие, я отчуваю, что на мне лежит великая отказность намалевать у сердца каждого из вас образ самой пригожей женщины в свете. Гэтай простай іерусалімскай жанчыны Марыі, маці Бога, падзяліўся сваімі думкамі з прысутнымі біскуп. Пасля гамілії адбылося ўдзяленне сакраменту канфірмацыі маладым вернікам, якія прайшлі спецыяльную падрыхтоўку да гэтага адказнага кроку ў жыцці хрысціяніна. Моніка, прымі знак дару Духа Святого. На заканчэнне біскуп віцебскі Уладзіслаў Блін, а таксама пробашч парафіі Найсвяцейшай Марыі Панны ў Браславе ксёндз Лешак Вітвіцкі падзякавалі ўсім, хто прычыніўся да арганізацыі гэтых урачыстасцяў і запрасілі прыняць удзел у іх у наступным годзе. Пасля гэтага мітрапаліт Львоўскі арцыбіскуп Мячеслаў Макшыцкі ўдзяліў благаславленне ўсім удзельнікам літургіі. Заўсёды набірае чалавек вялікай сілы Божай, да каго пойдзеш, як не да маці Божай. Яна ўсё ведаець і заўсёды, калі просіш шчырым сэрцам, яна заўсёды выпрашвае ласкі ў свайго сына, Ісуса Хрыста. У гэтай дыяцэзі, у гэтым санктарым у Браславі, у Каралёвы Азёраў, дзе цудоўны абраз маці Божай, гэта ўсё і рэалізуецца. І дзякуй Богу, я вельмі рад, што магу прыязджаць. І кожны год, калі прыязджаю, заўсёды чалавек атрымаць гэту вялікую сілу магутнасць Божую. У межах святкавання браслаўскага фэста праходзілі дыяцэзіяльныя дні моладзі. Маладыя католікі сабраліся ў санктуарыі Маці Божай Валадаркі Азёраў, каб засведчыць сваю любоў да яе сына. Сустрэча пачалася святой імшой і прадстаўленнем груп. На працягу дня моладзь сустракалася на малітве, прымала ўдзел у адмысловых працоўных групах, а таксама вучылася танцаваць. Сердце скаменело, мамой Бог, и своей эмоцией Иисус ты отдай.
кожен год я чекаю гэтага моманта, калі мы паедзем у Браслаў. Тут пануе атмасфера Бога, духовності, єдності. Ми прославляємо Бога і так само ми радуємося в гэтым, ми співаємо, гуляємо у футбол, балеємо. Мені вельмі подобається. Подобається гэта атмосфера, подобається гэтыя добрыя людзі, которые стали нам уже за такий короткий час, як родные. Я тут у першиню, я приїхала з Толичина. І мені вельми сподобається тут, бо тут весело і много молодежі. Зустріча протягувалася у чудовним настрої і молитовному запалі. Увесь час з молодими вірниками був присутній біскуп Вітебський Владислав Блін. Больше людей, больше радості, больше щастя, тому що Бог нам благословляє праз заступництво Матері Божої Королеви Азерів. Слушайте цю музику, цю радість. Всі з радістю будуть возвращатися, бо Матері Божа благословляє. Вона хоче, щоб чоловік був щасливим. Під час святкування відбувся концерт молодіжного духового оркестра з Польщі. У виконанні гостей прогучали цікаві композиції. На Дні молоді завітав так само ксьонз Кармела Джаратана з Рима. Святар привіз для білоруської молоді подарунки і передав привітання від святого айца. Багата програма браславських святкуванняў прадугледжвала різні форми молитви. Акрамя святої імши, організатори запросили молодь на крижовий шлях. Набаженство було організовано незвичайно. Молитва виглядала, як жива розмова з Ісусом. Це вельми чудово, що молодь збирається разом, що разом можуть ставити Бога. Звісно, це чудово. Это вельми добро, что молодежь приходит, танцует, поет, умеет молиться, тянется друг за друга и допомагает друг другу. Сподівся, приеду в наступном году сюда вас. И можно у Матери Божьей Браславской выпросить так само шмат потребных ласк. Это место, где можно побачить старых знакомых сябров, але наиголовнейшее, наибольшее, это, конечно, молитва, которую мы разом все возносим до Матери Божьей. Браславский фест мел не только религийный змест. Ён стаў таксама святам культуры. Жадаючыя маглі назіраць за выступленнямі народных музычных калектываў. Усе былі ў захапленні ад цудоўнай магчымасці правесці свой час у супольнай малітве ля абраза Маці Божай Браслаўскай. Вельмі было ўсё прыгожа, так малітоўна, вельмі добрыя цёплыя ўражанні. Такія спатканні патрэбны для моладзі. Мага больш, каб іх было, паглыбляе да іх веру, яднае іх паміж сабой. Веселяцца, танцуюць, моляцца, ну это аб'ядноўваюць іх. Ну і даець ім сілу, ведаюць лепшыя каштоўнасці, не, то даець ім такое, сэнс жыцця такі лепшы. Падчас браславскага фэсту адбылася сустрэча беларускіх сем'яў. Па запрашэнню віцебскага біскупа Владіслава Бліна на спатканне прыехалі сужэнцы з розных куткоў Беларусі. Браслаў яны абралі месцам малітвы, каб ля абраза Маці Божай пацвердзіць адзін аднаму шлюбныя абяцанні. Сімвалічна і тое, што якраз у гэты дзень біскуп Владіслаў благаславіў на шчаслівае сямейнае жыццё маладую пару. Вы выслухалі слова Божае і прыпомнілі сабе значэнне чалавечага кахання і шлюбу. Ад імя каталіцкага касцёла я пытаюся ў вас. Чи ви хочете добраохотно і без примусу взяти шлюб? Да. Хочеться пожадати усім удільникам Браславського фесту Божого благословлення і відкритості на Божу ласку. Нехай Мати Божа Володарка Азерів опікується їми і веде до свого сина. А Браславський санктуарій чекає своїх пілігримів і в наступному році.